Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры, пятніца, недзе блізка да апоўдня, значыць, сёння на сувязі з намі блогер, палітык Александр Кнырович. Прывітанне, Александр. День добрый, Павел, день добрый, поважанные глядачи Еўрарадыё. Сегодня мы выходим не у утульной студии Еўрарадыё з Варшавы, а вот Еўрарадыё распаўсюджвае свою дзейнасць і у тым ліку на Кракаў. Сегодня мы со студии у Кракове. Да, телемост. Адбываецца, сябры, канешне, жарт, але тым не менш стрым наш не жарт. Калі ласка, ставьте лайки гэтаму стрыму, подписывайтесь на YouTube канал Еўрарадыё, калі вы ў бяспецы, подписывайтесь на YouTube канал Александра Кныровича, які так і называется Кнырович. Нагадаю, что концепция нашей размовы сённяшняй заключается ў тым, что ў чацвер Александр публікуе на сваім YouTube канале такі сціслы відос про нейкую эканамічную праблему, за ўвагу, назірання. А тут у пятніцу мы яго ўжо ў больш доўгім хранаметражы, больш істотным разгортваем як такую цукерачку. І учора Александр апублікаваў відэа пра стан справаў, ну, на, скажем так, легендарным такім мінскім заводзе. Фамільнае срэбра, усім вядомы завод «Атлант», вядомы сваімі лядоўнямі, маразільнікамі і гэтак далей. Ну і мяркуючы па тым, што я паглядзеў, не тое, каб все супер на Атланце, да, Александр? Ці гэта, мягка кажучы, нават так вот... О, так. Ну, давайте з гэтага і пачнем. Калі можна вывести гэтую картинку, такую, якую я скинул там за 5 минут, 5 хвилин до эфиру. Да, можно, я думаю, что легко справимся з гэтым. Чаму мы увогуле пачалі гаворыць па Атлант? Таму што там нейк дзіўна адразу так змяніўся генеральны дырэктар Атланта. І было вельмі цікава, што ж адбылося. Ну, пачалі капаць і высветлілася тое, што вы, паважаныя гледачы, зараз бачыце на сваіх голубых, а можа не голубых экранах. Высветлілася вось гэта. То у нас был Атлант, и зараз яго няма. Гэта кампанія, якая страціла ўвесь власны капітал. Там было інвеставана, ну, там, у беларускіх рублях 500 з ліхерам мільёнаў рублей. У доларах гэта, напэўна, был добры мільярд, таму што гэта было інвеставана за 20 гадоў, і зараз яго няма. Таму што ну, не скралі, таму што страты за 10 гадоў прывялі да таго, што гэта прадпрыяцце банкрут. Гэта праўда. І вы на экране бачыце, як змянялася выручка гэтага самага гіганта. Вы бачыце, як было до 2000 года все было вельмі дрэнна, потым пачала яна расці, і, напрыклад, где-то там в 8-9 годзе все было добра, і ў справаздачнасці все было добра. Гэта было прыбытковае прадпрыемства. А потым в 12 годзе пачалося то, што пачалося, а зараз зусім беда, тому што і Лукашенко ўжо сказаў, што у нас у палову спалі продажы у Расію, і Атлант не ў рынке. І гэта все мы разбіраем на нашым канале, і гэта не ўсе праблемы, тому што гэтыя страты 330 мільёнаў долараў за 10 гадоў, гэта яшчэ не ўсё. Калі ты глядзіш баланс, ты бачыш, што, ведаеце, што прадпрыемства вінна как бы дзяржаве вельмі вялікія сумы, там больш за 200 мільёнаў долараў, якія не ідуць пакуль па стратах, а ідуць пакуль па зыках, але гэта таксама грошы, якія мы ўжо згубілі. Таму вось такое выданне, ну, як бы больш падрабязней у мяне на канале, і я бачу ўжо, як да гэтага выдання такая вялікая зацікаўленасць, таму што, ну, кожны раз, когда я гэта раблю, я себе задаю пытанне, ну, для чаго? Ну, што не ведаюць людзі, што адбываецца на самой справе з гэтымі буйнымі гігантамі, з гэтым фамільным срэбрам, але не ведаюць. І калі кожны раз ты глядзіш у справаздачнасць, тая, якая ёсць у адкрытым доступе ў інтэрнэце, я не рабіў ніякіх там спецыяльных намаганняў, спецыяльных вышукаў, гэта ўсё ляжыць вось так на стале для кожнага, хто хоча гэта пачытаць. То, ну, жах, таму што уся прамысловасць, уся сельская гаспадарка вось у такім стане. Калі вы себе задаеце пытанне, чаму у меня заробак 500 долараў на той самай працы у Польшы ў 4 разы больше? Ну, вось таму што выкінулі гэтыя грошы, не скралі. Калі б скралі, то дзесьці быў бы чалавек, які скраў некалькі мільярдаў долараў, і ён бы адчуваў себе вельмі добра. Не, іх не скралі. Іх как бы спусцілі ў унітаз, і нічога больше. Но падрабязней, конечно, глядзіце у мяне на канале. Можно... Ну, и остатнее, что я хотел додать, ведаете, ну, есть же такая история, что это наше предприемство.
што гэта народныя прадпрыемствы, якія мы не загубілі, якія мы не продалі нікаму. І вось калі прадпрыемства, калі гэта ваше прадпрыемства, паважаныя сябры, і яно знаходзіцца ў такім стане, ну то што трэба рабіць? Трэба ратаваць прадпрыемства, трэба шукаць генеральнага дырэктара. Ну якога генеральнага дырэктара вы бы нанялі на гэтую пасаду? Ну, конечно, человека, які ўжо меў справу з такімі выпадкамі, человека, які ведае, што ў гэтых выпадках рабіць, і ведае, як выцягнуць гэтага бегемота з гэтага балота. Замест таго, на гэта прадпрыемства назначаюць кіраўніка, які ніколі не меў досведа кіраўніцтва прадпрыемства. Гэта чалавек, былы замміністра прамысловасці, напэўна, Дмітрий Харитончык, які меў досвед 10 гадоў таму, 2 года был замам на Белазе, і ўсё. І он самастойна ніколі нічым не кіраваў. І вось гэты чалавек зараз павінен выцягнуць Атлант з балота. Ну, як вы лічыце, ці удасся ему, ці ён будзе, ці будзе Атлант прыбытковы пры чалавеке, які ніколі гэтага раней не рабіў. Ну, гэта як, не ведаю, даць чалавеку, які ўсё жыццё займаўся біятлонам, ну, даць яму пад кіраўніцтва, не ведаю, там, фабрыку якую-нибудь легпрома і разлічваць, што ён будзе паспяховым. Аб гэтым у меня на канале. Александр нават слова мне не даў сказаць у гэты свой спіч. У мяне направду ёсць некалькі рэплік. Мне здаецца, што хто б сёння не быў дырэктарам Атланта, нават калі гэта будзе заходнік, рыначнік, спецыяліст па маркетынгу, продажах, выбудовах працэсаў, уявім гіпатэтычна, што пераманілі са Штутгарта CEO Mercedes-Benz на Атлант і сказалі: ну, ты ж умееш, да, такой махінай кіраваў, ну, зрабі нам, значит, выбудавай працэсы, да. Я думаю, што праз 2 тыдні чалавек зразумее, што нічога ён у той сістэме з любымі кваліфікацыямі, з самымі высокімі, нічога зрабіць не можа, таму што ён працуе, вымушаны будзе працаваць у краіне, дзе дзяржплан, оказывается, про гэта мы крыху пазней паговорым, дзе трэба забяспечваць рост ВУП, да, для гэтага трэба вытворчасць, і пофігу, што ніхто не набывае, да, пра рэалізацыю думаюць далей. Ну і нарэшце, дзе ты не можаш спакойна наймаць патрэбных табе людзей. Калі у чалавека палітычны пунктик, не, калі там неблаганадзейны недзе, не, гэтага чалавека мы наймаць не будзем. У краіне не хапае людзей, але вот такі, як бы, штучна створаны яшчэ і ў дадатак крызіс працоўнай сілы. То бок, ну, я думаю, што Харитончык на сваім месцы. Все нормально. Не справа не ў кампетэнцыях, разумееце? Гэта, канешне, залежыць ад таго, якую мэту ставіць. Но калі уявіць себе, ну, вот гэты выпадак, што мы рэальна купляем чамусьці вось такога менеджера з Штутгарта, ці дзе штаб-кватэра Мерседеса, то, ну, па-першае, ён бы сказаў, што, ну, добра, але мне патрэбен заробак, ну, не ведаю, $50 000 у месяц і нейкія бонусы. І калі б чамусьці дзяржава на гэта пагадзілася, то ён прыйшоў бы праз 3 месяцы, прыйшоў бы з планам, дзе было бы напісана скарачэнне ў палову колькасці працоўных, было бы прапісана неабходнасць да ўкладання, ну, напрыклад, 100 000 у вытворчасць, і па-трэцяе, было бы прапісана неабходнасць пакупкі сучасных тэхналогіяў, каб гэта вытворчасць была ўсё ж таки больш-меней сучаснай, таму што Атлант гэта такі, ну, старыя тэхналогіі, ведаеце, напэўна, яны добрыя ў космосе, але калі ты ўсё ж таки існуеш на рынке спажывецкіх тавараў, то ўсё ж таки ты павінен працаваць па-іншаму. Ён прыйшоў бы з некалькімі прапановамі, якія, я згодзін з вами, якія ідуць у перпендикуляр з тым, што робіцца ў краіне цалкам, і таму праца за гэтыя 3 месяца, ну, скончылася на гэтым заводзе гэтага чалавека. Таму вымушаны з вами пагадзіцца. Харитончык знаходіцца на сваім месцы, ну, а гэта азначае, што і далей усё будзе як працягвацца ў тым жа кірунку. Гэта правда. Тут уже я у сваю чаргу не магу не пагадзіцца. Александр, не толькі з Атлантам, я вам скажу, падобная сітуацыя.
Хаця у чыноўнікаў ёсць пэўны адказ. Магчыма, нават мы ж і вы анансавалі гэтае відэа пра Атлант. І ўжо яны так падсцілілі ў сераду. Была вялікая праграма, яна называецца «Эканамічная серада» на БТ, на Першым канале. І там сказалі, што, ведаеце, чым тлумачыцца скарачэнне долі Атланта на расійскім рынку. Там вельмі цікава, слухайте, вельмі. А рынок скарачаецца сам по сабе. Вот разумееце? Ну, як бы рынок скарачаецца, вот мы і прадаем туды менш. Ну, што? З'елі? Прабачце, гэта што павінна адбывацца на расійскім рынку? Каб ён скарачаецца адразу удвая. Ну, у нас спали продажи. Гэта у нас что? Ну, я не ведаю, как бы ядерная бомба кудысь упала, ці зноў разваліўся Советский Союз. Когда Советский Союз разваліўся, не было скарачэння рынка ўдвая. Таму гэта хлусня, гэта не эканамічная срада, гэта аншлаг, ён дзесьці катаўся па Волге, даплыў да беларускага тэлебачання, напэўна. Ну, гэта хлусня, конечно. Магчыма, і ёсць скарачэнне. Но ведаеце, калі гаворыць сур'ёзна, я не ведаю дакладных лічбаў, но магчыма было скарачэнне калі пачалася вайна. Гэта нормальная паводзіны. 23 год. Вот в 23-м годзе было. Я думаю, што ў 22-м у іх хутчэй за ўсё яшчэ быў пад'ём па інерцыі. А скарачэнне, пра якое вы кажаце, яно хутчэй за ўсё ўжо адкладзеным попытам звязана з вайной или ў 23-м. Але ладно. Но не сёння, ведаеце, мы говорим про сённяшні стан, і гэта не сёння, потому что ўсе ўжо прызвычаіліся до того, что происходит у сувязі з вайной. Таму гэта, конечно, хлусня, але я пагляжу эканамічную сроду. Гэта завочны дыялог працягнецца, карацей. Так. Сябры, не здарма я згадаў, калі шчыра, гэтую праграму «Эканамічная серада», як нават не ведаў пра яе існаванне. Ізноў жа, калі шчыра, вось, але там быў бенефіс, так вот саліраваў намеснік міністра эканомікі Андрэй Картун. Я не ведаў, калі шчыра, пра існаванне такого намесніка міністра эканомікі, можа быць, да свайго сораму. Палез цікавіцца, выглядае ён і з'яўляецца прыкладна вось маім аднагодкам. Да, у 2004 скончыў універсітэт, паступіў у аспірантуру, далі акадэмія кіравання, ну то бок яму за 40 з нечым. Да? І вось гэты чалавек распавядае пра сучасныя эканамічныя практыкі беларускай гаспадаркі у гэтай праграме. Перш чым мы пяройдзем да трактару і апельсінаў, бо гэта тэма вельмі рэзанансная. Я не магу не спыніцца на іншых яго цытатах. Я вам не выразаў гэтае відэа, я просто зацытую. Паўтаруся яшчэ раз. 40 з нечым чалавеку. У Савецкім Саюзе ён пажыў прыкладна столькі ж, колькі я, гадоў 8-10, да? І вось ён на, як это сказаць, на блакітным воку распавядае нам пра тое, што сістэма адміністрацыйна-камандная, сістэма дзяржаўнага планавання супер. У беларускай прамысловасці ўжо ужываецца 3-й год. И вельми добро себе, значится, это означает, говорит он, что в долгосрочной стратегии развития ставятся амбициозные цели, выполнение которых разворачивается в среднесрочных программах и годовых планов. Галоўнае вось у экономицы по Картуну в том, что имеющиеся ресурсы, скажем, в промышленности, нужно максимально задействовать, чтобы выйти на целевой уровень производства продукции. Тракторов, комбайнов, грузовиков и так далее. Александр, у чым помылка? Вось запытаюся у вас. Ну, слухайте. Где, ладно, могу отказать. Где продажи? Где продажи у гэтай схеме тракторов, комбайнов, грузовиков и так далее? Ну, як вы казалі аб тым, што Харитончык на сваім месцы, так гэта чалавек, якого я не запомню, як яго завуць, таксама на сваім месцы. І продажы тут ні пры чым, і заробкі тут ні пры чым. Усё астатняе, гэта сістэма, якая існуе там унутры, і не трэба яе чапаць. Ведаеце, зусім, яны там унутры самі себе нешта выдумляюць. Но калі гаворыць сур'ёзна, то, канешне, гэта грунтоўная такая праблема у аснове сваёй. Таму што
Ідэя Леніна, які начытаўся Маркса, была ў тым, што можна ўсё спланаваць. Што можна запланаваць, колькі чалавеку будзе патрэбней штаноў, ведаеце, калбасы, якую менавіта гарэлку ён захоча выпіваць паслязаўтра, куды ён захоча паехаць, на які курорт, да Крыму, Ялты ці да Бургасу, ці да Атланты. Можна гэта ўсё спланаваць, зрабіць такую великую сістэму, дзе ўсё будзе прапісана. І гэта будзе працаваць без перашкод, і гэтая сістэма будзе патрабляць меней рэсурсаў. Тут не будзе прыбытку капіталіста, і таму гэта будзе больш таннейшыя тавары. Тут не будзе страт за кошт гэтых самых крызісаў капіталістычных, і таму гэта ўсё будзе больш выгодна. Яны паспрабавалі, атрымалі голад 30-е годы, атрымалі ўзровень жыцця ў 3 разы меншы, чым у Европе. Гэта ўсё не працавала ніколі. І гэты чалавек, які вашага зроста, ну просто не пісьменны. То есть ён нічога не разумее ў звычайнай нармальнай эканоміцы. Яму трэба даць эканомікс, заперець яго гdzесь на 2 тыдня і не выйсці, і как бы не выпускаць з гэтага пакою, пакуль ён не здасць экзамен по гэтаму самому эканоміксу. Таму што то, як он разважае, так гэта не працуе. Ну і мы бачым, што гэта не працуе ў Беларусі. Дзякуй Богу, што ў Беларусі палова эканомікі прыватная. Інакш ўзровень жыцця быў бы не $600 за месяц, за $300 за месяц. Вось такімі замміністрамі. Прыватная эканоміка дазваляе ім вось так вот как бы себя весці. Інакш было бы вельмі дрэнна. Таму гэта, канешне же, глупства, гэта фантазіі, ніколі гэта не працавала. Ну і мы бачым, што на прыкладзе тых самых халадыльнікаў, трактароў і мазаў, што у нас скарачэнне ўзроўня вытворчасці гэтых самых рэчай у 2 разы не менее по ўзроўню Советского Союза. І гэта так. Таму гэта менавіта, то бок як, ну, але по таких цытатах мы разумеем, як мусіць у галаве вось гэтых чыноўнікаў выглядаць жыццё у Беларусі, ну, вось якую яны будуюць, да? Яны плануюць колькі лядоўняў, колькі трактароў, колькі джылі, мусіць вырабіць той ці іншы завод. Маркетинг, вывучэнне рынка, перспектывы экспорта, імпарту, сусветная кан'юнктура, все гэта мы просто откладаем у бок, адсоваем. Это занадта складана. Это калі гэта пачынаць улічваць, это ж можна просто павесіцца, да, это ж голова выбухне. Нашмат прасцей палічыць колькасць станкоў, колькасць людзей і сказаць: мы можем выпусціць за год столькі-то лядоўняў. Значит, далее мы, яны, да, яны іх распихивают. Ты атрымліваеш сваю лядоўню ў 2025, ты ў 2028. Это славуты анекдот Рейгана, да, які ён распавядаў амерыканцам, калі чалавек записывается савецкі на Москвич, ему кажуць: ну, прыходзь праз 10 гадоў вот в такі-то дзень. Ён кажа: а раніцай ці ўвечары? Прадавец ему кажа: чувак, праз 10 гадоў, што в сэнсе, типа, у раніцы ці ўвечары? Он кажа: ну, блин, раніцай лядоўню прывезуць. Вот, то бок, ну, вось такая вось рэч, да? І вот тут легпрам, да, вось як вы сказали, што насіць, якое насіць і гэтак далей. І вы ўсё гэта, ізноў савецкая рэалія, вы думаете, все это будет носиться? Я думаю, все это следует шить, да? Какие у вас диссидентские... Я не докладно цитую, але мне здаецца, что вот некий такі сэнс был у гэтай песні. Да. Павел, цитуете вы докладно. Просто такі погляд, ну, зусім диссидентскі атрымаўся. Это были такие лиричные вершы. Я думаю, что слово диссидентскі нават да месца, бо все ідэі, якія мы абмярковваем, яны якраз з тых диссидентскіх часоў. Да? То бок мы як бы пераносимся на 50 гадоў таму. Вот реально, да, дзяржплан, вот это вот все. И далей прыходзіць Лукашенко, ему все падабаецца, але он нахлабучвае на гэта, здавалася б, вельмі простую, але невыканальную для такой сістэмы задачу. А давайте, нам же валюта патрэбная Украіну, да? А давайте вы яшчэ будете вот это вот продавать куды-небудзь. Ну вот в Россию задача проста. Але, ну, Евросоюз закрылся, да, значит, у нас приоритет дальняя дуга. Краины Африки, краины Азии, там, Дальняя Азия, Мьянма, Вьетнам, да, вось такие вось краины.
ім кажуць, рынкі бясконцыя, растуць, выходзьце і прадавайце беларускі трактар. Лядоўні, мне здаецца, у Афрыцы, это ж, ну, залатое дно нейкае, да? Так, Да я чуў, там спякотна. конечно. І, Ну. значыцца, вот захоўваць прадукты ў лядоўнях, гэта просто, ну, вельмі патрэбна. Ну, мясо крокодила, зебры, Да. и слона. Ці слана. Ведаеце, напрыклад. Я думаю, слон- што ў беларускую слон- лядоўню ён- ўлезе ён- мяса слана. Чаму не? Великий Да. слон. Вось. І вось вяртаемся да гэтай праграмы. Эканамічная серада. Вядоўца задае Андрэю Картуну пытанне. Так што ж вы прыдумалі дзеля таго, каб вось асвайваць гэтыя рынкі? І вось хвіліначку, сябры, хвіліначку з гэтай праграмы мы зараз паглядзім і паслухаем, што ж яны прыдумалі. Какие экономические механизмы необходимы для наращивания экспорта, для стимулирования экспорта? Мы, конечно, сделали ставку на африканский рынок, рынок Латинской Америки, там, где нас практически нет, ну, результаты у нас не очень, а рынки это огромные. Если тот же африканский рынок, условно, даже если опорные точки брать, там 4-5 стран, условно, Египет, Нигерия, Экваториальная Гвинея, Африканская Республика, по сути, объем рынка больше 100 миллиардов долларов, и в год растет этот рынок 10 миллиардов долларов. Лакомый кусок. Да, то есть, причем это импорт растет. Поэтому здесь, конечно, называется поле непаханное. Ну и как раз, безусловно, инструменты мы подготовили уже соответствующие. Постоянно идет их модернизация. Речь идет о финансовых инструментах поддержки экспорта, так называемое предэкспортное финансирование. И активно развиваются сейчас нефинансовые инструменты. Это так называемая компенсационная торговля. Это, по сути, бартерные операции на трансграничных рынках. Условно, зачастую нам африканские контрагенты говорят о том, что, ну, вот в силу валютного законодательства жесткого мы не можем вам там заплатить, поэтому давайте мы поменяем трактора на апельсины или еще... Трактора на алмазы. Трактора на алмазы. Ну, на алмазы, может быть, нам и не надо, но вот, например, апельсины мы можем. И мы такие схемы, уже есть удачные кейсы как раз-таки обмена такого. Сябры, два ноу-хау я пачуў у гэтым відэа. Па-першае, предэкспартнае фінансіраванне. Пераводзім, перакладаем. Александр не можа падавіць смех, які рвецца знутры. Предэкспартнае фінансіраванне, сябры, гэта калі Беларусь пастаўляе трактары разам з грашыма на пакупку гэтых трактараў афрыканскім краінам. Таму што ў афрыканскіх краінаў, як высветлілася, рынкі растуць, все вот это вот, але грошай на беларускія трактары няма. Бесплатна могуць взять. А калі яшчэ Беларусь даплачвае, дае вось гэтае предэкспартнае фінансіраванне, то бок сама сабе плаціць ці аванс, ці нават поўны кошт. Я не ведаю дакладных умоваў, яны ўсе засакрэчаныя. Тых трактараў, які туды пастаўляе, давайте, хорошо, можем браць. Калі афрыканскія дзяржавы будуць вяртаць гэтыя грошы, я так разумею, што это не крэдыт, то бок пад 0%, да, значыцца, ніякіх там пеней, вось гэтага ўсяго не прадугледжана. Я думаю, што ніколі, калі шчыра. Таму што я б на месцы афрыканскіх сяброў взял трактары, можа быць, іх бы пачаў выкарыстоўваць у сваёй сельскай гаспадарцы, можа быць, просто прадал бы яшчэ каму-небудзь, увогуле чыстыя грошы. Класная схема. Гэта першае ноу-хау. А другое ноу-хау, тут у кожнага чалавека, які пажыў в Савецкім Саюзе, внутры мусіць вздрогнуць нешта, калі ён чуе слова бартер. Бартерныя аперацыі на трансгранічных рынках. Але гучыць-то як, Александр, ну пагадзіцеся. Ну, пафосна, да? Бартерныя аперацыі на трансгранічных рынках. Я вот на месцы такое беларускага гледача звычайнага, да, вот, думаю, ну нормально, что-то придумали такое классное. И вось гэта до того, что вы таксама сказали, что люди не разбираются, оказывается, в стане прадпрыемства. Не разбираются. Все завучили мантру про тое, что у нас классная вытворчасць, Лукашенко не дал развалить заводы советские, да, и все, и ходит з ёй, вось гэта ябацькі, як со стягом, вот так вот, да. А что там насамрэч? А насамрэч там бартерные операции на трансграничных рынках, что на мову нашу з вами, на мову звычайных людей перакладаецца як:
трактары в обмен на апельсины. Тут чыноўнік, конечно, мне здаецца, прагаварыўся, нешта збалтнул не тое, і нават відоўцы яго паспрабаваў, ну, неяк гэтую згладзіць гэту карціну. Накіраваць, да? Да, кажа, ну, можа, алмазы. Можа быць, трактары наўзамен за алмазы, да? Не, кажа нам міністр эканомікі, алмазы нам не патрэбныя, нам патрэбныя апельсины. І гэтыя схемы ўжо працуюць. Чаму я думаю, што ён все ж таки збалтнул лішняга і не мусіў гэта казаць? Таму што давайте паглядзім, вот у нас есть скриншотик з дзяржаўнага агентства Белта. Спадзяюся, што вам будзе бачна, у якім выглядзе гэтая цытата трапіла туды. І сябры, ніякіх апельсінаў мы там не бачым. Разумееце? Мы бачим, вот я думаю, что у вас уже на экране, да? Зачастую африканские контрагенты говорят, что в силу жесткого валютного законодательства не могут заплатить, только обменять. Тут вот было про апельсины, про алмазы, этого нема. И уже есть удачные кейсы такого обмена. Ну, так само крыху паспрабавалі выправить. На что обменять? Ну, незразумела. Может быть, на золото, может быть, там еще на что-нибудь такое корыстное. Не, сябры, а на апельсины. Все, могу выдохнуть. Месседж, з яким я прийшов на нашу программу, я протранслировал вам. Павел, я бы вам прапанаваў, Павел, ну, па-першае, давайте зробім некую назву наших штопятнічных сустрэч, і я прапанаваў бы, каб гэта быў такі падкаст з назвай «Бартнерная аперацыя на трансгранічных рынках». Трансгранічных. Мне здаецца, гэта вельмі добрая назва. Асабліва, калі мы ў розных гарадах, там, я не ведаю, вот можа такое працаваць. Телемост на... Ну, по-другое, калі гаворыць сур'ёзна, то тут, конечно, можна аб гэтым размаўляць, абмяркоўваць 1,5 гадзіны. Чаму? Давайте паглядзім, што адбываецца, напрыклад, у Індыі. Не з Беларусью, а з Россией. Так? Калі выключылі рынкі Еўропы і США для вуглеводородаў расійскіх, яны сказалі, окей, добра, мы пойдзем да Індыі, і туды запихнули на некалькі мільярдаў долараў, не памятаю, там нафты ці газа, напэўна, ўсё ж такі нафты. І высветлілася, што заканадаўства індыйскае, яно нармальнае. Яно кажуць, мы можем купляць, конечно, але толькі за індыйскія рупі, якія нельга вывозіць з краіны. То бок, калі ты туды нешта запихнуў, ты павінен адтуль нешта і забраць. Індыйскі чай. Ведаеце, была такая добрая песня. Індыйскі чай. Вось. І тое самае адбываецца на гэтых рынках Афрыкі. Тое самае, гэта тая фраза, якую кажуць гэты чыноўнік, азначае, што гэтыя людзі не збіраюцца плаціць грашыма. Няма ў них ні долараў, ні еўра, ні даже зімбабвійскіх, не ведаю, як там зараз. Ну, зімбабвійскіх уже давно няма. Ну так, уже няма. У іх няма грошай. Яны знаходзяцца ў жабрацкам стане не таму, што не было умных людзей на кшталт Лукашенко, якія прыйшлі і казалі, вось вам трактара, вось вам сухое млека, вось вам нешта яшчэ, вось вам, давайте. Гэтых странах незалежнасць уже 60 гадоў. Там былі і США, там был і Евразвяз, там был і Кітай, і ўсе прыйшлі, паспрабавалі нешта зрабіць і уйшлі самі сабе, бо зразумелі, што там праблемы з кіраўніцтвам. Гэтыя краіны кіруюцца так, што немагчыма там не зарабляць грошы, не неяк стасункі будаваць, якія былі бы такія надзейныя стасункі. І зараз мы ідзем по таму ж самому пуці. Яны гатовы браць гэтае трактара бескаштоўна, без аплаты, таму што вось гэта предэкспартнае фінансаванне, гэта азначае тое, аб чым вы казалі. Мы просто туды кідаем трактара без грошай. А калі мы прыходзім і кажам, а дзе ж грошы, яны кажуць, грошей няма, вось ёсць апельсины. Вось. Вы ведаеце, гэта... Пишите в комментариях, сколько апельсинов за трактор, цікавы курс. Вось я і думаю. Ну, вы ведаеце, все, что купляю с пункту гледжання апельсинов, я заглянул у Сеціва, там написано 20 миллионов долларов, прыкладна, Беларусь купляе апельсину ў год, але гэта з улікам транспорту. Мы разумеем, что там кошт гэтых апельсинов вельмі малы, а буйны кошт лагістыкі, да, іх прывезці з гэтага з Афрыкі. Таму гэта некалькі мільёнаў долларов ў год, ну, гэта колькі гэта может быть трактаров наогул, на ўсю Беларусь, калі закідаць апельсинамі, так?
ведаеце. Ну і мы скуплялі раней апельсіны у паўднёвай Афрыкі, у Егіпце, там недзе яшчэ, ніяк не ў экватарыяльнай Гвінеі, ні ў Кеніі, ні ў Зімбабве. Гэта краіны, якія нічога з гэтага не робяць. Таму гэта савецкая практыка. Я памятаю, ведаеце, я пажыў у Савецкім Саюзе 18 гадоў, на 10 гадоў болей, чым вы, і я памятаю гэтыя, ведаеце, дзіўныя рэчы, якія такім чынам даставляліся з паўднёвай Афрыкі, там бананы якісь такія зялёныя, ці тыя самыя мандарынкі таксама з нейкімі налепкамі. І гэта ўсё было такім бартарам. Але гэта не працавала, таму што немагчыма пабудаваць такія стасункі, каб гэта была, непараўнальная кошты гэтага ўсяго. Таму гэтага не будзе. Мы зноў запіхнем туды нашыя грошы, у выглядзе трактароў, ці мазаў, ці чагосьці іншае, і будзем чакаць, калі яны нам заплацяць. Гэта ўжо адбываецца з Кубай. Не так давно была інфармацыя аб тым, што ўжо 20 мільёнаў долараў уже выкінулі, туды ўжо яны не збіраюцца вяртаць. І гэтым шляхам мы ідзем у бок Афрыкі. І я нагадаю, ведаеце, што яшчэ? Лукашенко на нарадзе па прамысловасці адначасова прапанаваў вось гэтае экспартнае фінансаванне у бок Афрыкі выкарыстоўваць. Чаму вы не выкарыстоўваеце? І адначасова патрабаваў, а чаму вы не змяшаеце дэбіторку з Расіі? Я ж вам загадаў, а вы не выконваеце маіх гэтых загадаў. Ён адначасова патрабуе і даваць у доўг Афрыкі, і не даваць у доўг Расіі. Вельмі дзіўна атрымліваецца. Но, слухайце, гэта вялікі анекдот. Гэта такі можна здымаць серіал з той самай назвай. Ну і, канешне, такі маленькая такая, ведаеце, такая цікавая вішенька на гэтым торціке пра тое, што алмазы нам ніхто і не прапануе. Алмазы і так добра ідуць на рынку, і без нас яны ідуць. А прапануюць нам тое, што чамусьці не ідзе на рынку. Таму гэтыя краіны не могуць самі прадаць апельсіны на знешнім рынку і плаціць нам грашыма. Гэта вялікая загадка для эканамічнай серады. Я так мыслю. Да, сапраўды можна было б прадаць апельсіны, але, відаць, у іх такая ж праблема, як у Беларусі прыкладна. Апельсіны растуць, у прынцыпе, нават самі. То бок праблема крыху нават не такая уж і праблема. Ну, растуць, нарасло апельсінаў, да? Там белыя дикари готовы их менять на тракторы. Давайте мы нарвем, складем по скрынях и... Обождите, прапановывать будут, как бы мы сами приехали и нарвали, да. Ну, сапраўды, як бы чаму не, это ж нам трэба. Все, вот выглядае ситуация. Цікавае назіранне ад Александра Кныровича тое, што і афрыканскія краіны, з якімі мы гандлюем, ужо праходзілі гэтай сітуацыі, бо яны ідуць абсалютна па накатаным шляху, падаіць крыху ЗША, Кітай, пакуль доецца, да, Еўрасаюз, цяпер дайшла чарга да Беларусі. Але і Беларусь у складзе СССР, яна таксама ўжо праходзіла гэты шлях. Куба, гэта не сёння і не учора. Савецкія вось гэтыя все мільёны пастаўкі, і зноў жа, прабачце, анекдот з брежневскай эпохі пра тое, што прыязджае ён на Кубу, там яго кормяць, пояць, ён увесь час кажа «дзякуй за гарбату». Ему кажуць: «Так, Леонид Ильич, а все остальное?» Он говорит: «Так, а все остальное ж моё». Ну, як бы, вот неяк так. Павел, я хотел бы нагадать нашим глядачам вельмі дзіўны факт. Куба-то ладно, но была ж Никарагуа, маленькая Никарагуа, якая набрала в 80-х годах Советского Союза некалькі миллиардов долларов. Астатняя лічба была 7 миллиардов долларов. Там, напэўна, 2 миллиона ці 3 миллиона жыхароў. И там тады был Даниэль Ортега, президент, які не вернуў гэтыя грошы, прыйшлося іх скасаваць цалкам і забыцца пра гэтыя долги. І зараз гэты же самы чалавек зноў прэзідэнт Никарагуа, і он зноў до нас прыязджае і зноў такімі вачымі лупае кажа: «Мы готовы супрацоўнічаць, давайте яшчэ ваши трактары, што у вас яшчэ ёсць». Сябры, все новое, все ноу-хау беларускай эканоміцы, гэта, на жаль, недобра забытае старое. І, ну, вось у нас у ТикТоку вельмі часто пытаются: «А вам-то какое дело? Вы типа съехали в Польшу, сидите там, разбирайте, что там адбываецца ў Польшы». Таксама хапае праблем, спрачацца не буду, але ёсць два адказы. Па-першае, у меня есть адказ таким людям:
А вам чаму да гэта няма ніякай справы? Вот мы вам распавядаем пра просто нейкія вопиющие, відавочныя рэчы. Ну, а вы сидите и как бы, а вам-то какое дело? Но по-другое все ж таки родима наша. Ведаете, что? Як бы, ну, просто больно глядеть на то, як все это организовывается на эту инкарнацию, я не ведаю, СССР 2.0, 3.0 уже, что это за такое? Вось неяк так. Александр, ну есть яшчэ да вас некалькі пытанняў, і адно з пытанняў наш СММщик вынес у анонс. Я так разумею, што нейкі адбыўся канфлікт з Балагановым, звязаны са зборамі на дроны. Балаганов, напрыклад, такі пост написал: «Есть публичные спикеры РБ, которые на пытанне, как вы относитесь к сбору 100 дронов, говорят нейтрально». І па каментарах зразумела, што ён мае на ўвазе вас. Што адбылося з гэтым зборам у вас і з Балагановым персанальна? Ну, для мяне гэта вельмі дзіўна. Па-першае, з вялікай павагай стаўлюся да Балаганова, таму што ён робіць добрую працу, і тое, што ён прасоўвае беларускіх розных спікераў, не толькі ты, якія ўжо прызвычаіліся да паходаў на Еўрараду ці Белсат, а і тых, якіх звычайна няма ў гэтых самых незалежных СМІ, і гэта вельмі добрая справа. Па-другое, тое, што ён зрабіў гэты збор, тое, што за адзін дзень все адбылося, гэта таксама добра. Але да мяне ён не звяртаўся з такой прапановай. І калі гэта не так, я вельмі не ведаю, як я магу, ведаеце, падтрымаць думку, што ён не звяртаўся, таму не звяртаўся, няма ніякай перапіскі, не было ніякіх прапаноў, не было ніякіх размоў. Так, лёгка даказаць, што нехта звяртаўся да некага, а вось што не звяртаўся, як бы што прад'явіць? Пустоту? Як бы адсутнічаюць перапіску? Ну, то есть, яшчэ раз, вялікая павага да Александра, но калі гэта ўсё ж таки было, я прапаную там паказаць, як гэта было, як ён звяртаўся, якія былі у нас размовы, і таму, магчыма, я мог бы на нешта адказаць. Вось, таму, как бы, гэта, мне дзіўна, што гэта так, што гэта так адбываецца, ёсць непаразуменне некае паміж намі. А ваше стаўленне да збору увогуле, вы падтрымалі яго? Ну, збор уже скончыўся, направду, ўжо можна не падтрымліваць. Дарэчы, пакуль вы разважаеце, я скажу, што мне трапляліся даволі дзіўныя рэакцыі ад украінцаў на гэты збор. Маўляў, яны сабралі всяго $45,000, а абвясцілі гэта мегазборам. Типа вы, збярыце там нейкую заўважную суму, як бы, шаноўныя беларусы. Тады мы далі не ведаю што. Тады мы вам, не ведаю, паверым, даруем, запатрабуем менш рэпарацыі там і гэтак далей. Вось такі аспект мяне, конечно, рубануў так па вачах. Вось, таму што, колькі маглі, столькі сабралі, як бы, што сказаць. Вот. Ведаеце, даже калі б мы, як беларусы, я зараз скажу, сабралі бы на адзін дрон, гэта быў бы удзел у іх барацьбе. У барацьбе украінцаў, таму я не лічу, што гэта можна мераць неяк адзін мала, 100 многа, ці там 1000 многа, а 100 мала і так далей. Кожны дрон – гэта путь, гэта шлях да вызвалення Украіны, шлях да перамогі над Расіяй і так далей. Гэта па-першае. Па-другое, я асабіста да кожнага чалавека, які воюе, які рызыкуе жыццём там, в Украіне, ставлюся з вялікай павагай. І я так, я разумею, што і у гледачэй, і у маіх падпісчыкаў няма ніякіх сумневаў у тым, як я ставлюся цалкам да агрэсіі Расіі да Украіны, в Украіну, як я ставлюся да таго, што адбылося з Украінай, да тых жертв, не ведаю, як па-беларуску, якія яна прыносіць, і да подвіга, які зараз здзейсняе украінскі народ. І я разумею, што ён абараняе не асабіста краіну Украіна, ён абараняе весь нармальны свет зараз в Украіне. І калі Украіна пераможа, гэта будзе пераможа цалкам усяго света. Калі Украіна прайграе, гэта будзе параза, якая ў тым ліку будзе ўплываць і на Польшу, і на страны Балтыі, і на астатніх. Я ўсё гэта разумею. У меня есть у гэтай сітуацыі у меня есть толькі адно, вернее, два неких «но». Я
чую, што адбываецца ўнутры самого палка Каліновскага. І для мяне у гэтым есть вельмі шмат пытанняў. Калі я чую і читаю тых людзей, якія сышлі з палка, у меня нет адчування, што гэта тая структура, якая пабудавана на здаровых нейкіх асновах. Прабачце, калі ласка, я ведаю, што я выключу зараз на сябе агонь, але я кажу як я думаю. Тут вы, Александр, І там- маеце рацыю, што агонь такія выказванні могуць выклікаць, таму Так. што мы пісалі падобныя крытычныя кшталту артыкулы яшчэ ў 2022 там улетку, калі пачаліся размовы пра тое, што адбываецца ўнутры палка. І, канешне ж, аграблі, скажем, вельмі непрыемных рэакцый, але тут важна яшчэ раз падкрэслю, да, што гэта не пра байцоў. Гэта Так. не пра людзей, якія са зброяй у руках кожны дзень ідуць на перадавую, выходзяць, выконваюць баявыя задачы і гэтак далей. Не гэтыя людзі, дарэчы, займаюцца зборам грошай, мне здаецца. Гэта вось пра тое, як, калі я вас правільна разумею, да, гэта пра тое, як уладкаваныя працэсы, справаздачнасць там унутры, я не ведаю, як гэта назваць, штаб, арганізацыйная група, да, вось гэта вось усё. Гэта менавіта пра гэта. І калі чытаць уважліва тое, што пішуць людзі, якія сышлі, можна зрабіць свае высновы. Таму я буду шчырым, і я выключу на сябе гэты агонь, але я жадаю, каб меня разумелі так, як я мыслю, і ніхто нічога не дапісваў і не дамысляў за мяне. Людзі, кожны чалавек там на вайне, гэта подвиг, гэта асабісты подвиг. Нема ніякіх пытанняў. Але ёсць структура, да якой ёсць пытанне, але я не магу іх задаваць, я ніякага дачынення да гэтай структуры не маю, і яшчэ раз скажу, што я вельмі рады таму, што гэты збор адбыўся, што ўсё так быстра, хутка гэта адбылося, і дай Бог гэтым людзям перамогі, і гэта некай будзе агульная перамога, але падкрэслю яшчэ раз, да мяне ніхто не звяртаўся. Калі да мяне нехта звяртаўся, давайте пруфы, будзем размаўляць, што і як. Добра, дзякую. Мне здаецца, што вычарпальны адказ, і мне здаецца, што мы можам задаваць пытанні, Александр, калі шчыра, да? І я яшчэ папрашу вас уже на самае заканчэнне вашага меркавання наконт яшчэ аднаго невялікага, можа быць, нават унутранага скандала. Гэта скандал, які адбыўся на тэлеканале Белсат. Да, я думаю, што вы крыху ў курсе. Адзін з вядоўцаў Белсата, Сергей Падсасонны, сказаў, што у каардынацыйнай радзе людзі ўсё ж таки не бесплатна. Вось сэнс такі, да, ўсё ж таки яны не бесплатна працуюць, а атрымліваюць, ўсё ж таки, не валанцёрства, да, нейкія бенефіты яны атрымліваюць. Андрэй Ягораў звярнуўся са скаргай, і я так разумею, што гэта быў проста Падсасонны наступіў на нейкі больны мазоль, таму што Ягораў шмат разоў паўтараў, што ніякай заробку сябры каардынацыйнай рады не атрымліваюць. І журналіст патлумачыў, што ён меў на ўвазе, што розныя паездкі, якія аплочваюцца некім для Ягорава, для іншых сяброў каардынацыйнай рады, там для дэлегацыі, гатэлі, сутачныя, магчыма, да, гэта ўсё, профіт, грошы, блага, да, гэтага ўсяго не было б, калі б, напрыклад, Ягораў не ўзначаліваў каардынацыйную раду, там тыя, хто з ім ездзіць у гэтай паездкі, не ездзіў бы, да. Вось як на вас? Гэта можна лічыць, рэальна заробкам, да, можна вось на падставе, таму што гэта ўсё ёсць, безумоўна, нехта праплачвае Ягораву квіткі і гатэль. Да, арганізатары там той ці іншай імпрэзы, магчыма, і сутачныя часам плацяць, магчыма, проста кормяць там туды-сюды. Вось, можна гэта назваць узнагароджаннем, платай? Па-першае, я, канешне, у курсе того, што адбываецца, таму што я з'яўляюсь дарадцам Егорава, таму гэта я, канешне, назіраю.
Ну, значит, вам и отказывать на гэтую претензию, в принципе. По-другое, я лічу, что Сергей Постасонных это один з найвыдатнейшых сёння беларускіх журналістаў, які мае такія асобныя тварцы, можна так сказаць, не ведаюць, да. Аблічча. Аблічча, да, і які вельмі такі задае вострыя пытанні. Не заўсёды яны мне падаюцца карэктнымі, але тое, што ён іх задае, дазваляе гледачу пабачыць чалавека, як ён есть, і з палітычнага, і з нейкіх асабістых такі сваіх гэтых якасцей. І гэта вельмі добра, таму я заўсёды з задавальненнем гляджу на яго эфіры, тады даже калі я з ім не згодны, што гэтак не трэба размаўляць. Таму я жадаю, каб гэта праца была у такім выглядзе падоўжана, конечно. Па-трэцяе, атрымліваюць ли грошы удзельнікі Координацыйнай рады? Нет, не атрымліваюць. Гэта цалкам валанцёрства. Гэта цалкам валанцёрства у самым наўпростым сэнсе гэтых слоў. Калі мы пойдзем далей, і добра, а вось там квіткі ці гатэлі, так, конечно, ведаеце, я 2 разы, напэўна, як удзельнік Координацыйнай рады прымаў удзел у нейкіх такіх імпрэзах, якія адбываліся ў іншых гарадах, і конечно, там тыя людзі, якія іх арганізуюць, аплочвалі і пералёт, і гатэль. Але гэта ўсё. То бок яны не аплочваюць пра ніякія сутачныя, я не ведаю, я ніколі не чуў, каб плаціліся нейкія сутачныя за гэта, но па-другое, ведаеце, гэта і так валанцёрства. І калі я свайго кармана, сваёй кішэні за гэта валанцёрства яшчэ буду плаціць, каб даляцець, не ведаю, да якога іншага месца і да якога іншага гатэлю, то, напэўна, мне маіх заробкаў можа і не хапіць на гэта, так? Таму тут есть супярэчлівасць, тут ёсць нейкія такія маральныя моманты, але гэта не заробкі наогул. Конечно, ніхто не кладзе себе ў кішэню нейкіх грошай за тое, што з'яўляецца дэлегатам Координацыйнай рады. Гэта на 100%. Я з'яўляюсь дэлегатам, я ніводнай капейкі з гэтага не атрымаў. Есть больш шырокае пытанне. Больш шырокае пытанне, ведаеце, нейкай справаздачнасці нашых палітычных удзельнікаў, палітычнага поля перад беларусамі. І тут, давайте возьмем мяне. Не будем гаворыць ні пра каго іншага, пра мяне, як удзельніка Координацыйнай рады. У мяне есть нейкія заробкі. Я разумею зацікаўленасць такую, ці атрымліваюць, чаму ён там сядзіць, можа, якія фонды, якія нешта плацяць, штосьці там ён кіруе грашыма, а нам нічога не кажа. І як я павінен сябе весці? Я павінен взять тую дэкларацыю, якую падаюць дзяржаве польскай, і вылажыць яе ў усеагульны доступ? З якой? Па якому, ведаеце, з якой мэтай? З якой мэты я павінен падзяліцца сваімі доходамі, якія атрымліваю за сваю працу, таму што нехта цікавіцца маім валанцёрствам у Координацыйнай радзе. Гэта такое тонкае месца, гэта такая, тут ёсць аб чым размаўляць, но я бы жадаў, каб гэтая размова была такая, ведаеце, з павагай адзін да аднаго, такая нармальная, доўгая. Такія размовы павінны быць доўгімі, каб мы ўсё ж таки вырашылі, дзе здесь такая межа. І, конечно, я не ведаю ніводнага чалавека, які б беларускай палітыкі стаў бы мільянерам. Я не ведаю такого чалавека. Я ведаю людзей, якія атрымліваюць нармальны чалавечы заробак, параўнальны з тым, што плацяць там у Польшы ці ў Вільна за нармальную чалавечую працу. Гэтых людзей я ведаю. А каб нехта там скраў ці зарабіў себе на новы Мерседес, я болей ведаю, як людзі ўкладаюць свае грошы. Ведаем чалавека з гадзіннікам за 5000, як мінімум аднаго. У меня гадзіннік за $250, і той мне прэзентавалі мои блізкія. І вам падарылі, да? І у мяне так падарылі, конечно, падарылі. У мяне Гармін недзе $70, мне здаецца, я таксама дакладна не ведаю, колькі ён каштуе, таму што таксама падарылі, вы глядзіце. У прынцыпе, не такая ўжо і дзіўная штука, калі людзі дараць аднаму гадзіннікі. Сюрприз. Да. Ведаеце, мне заўсёды дарылі айфоны.
Вот и люди не ведали, что мне подарить, и тому мои сябры там раз в 2 гады скидывались и купляли мне новый iPhone. Это было легко для их, легко для меня и не выкликало никаких таких, ведаете, пытаний. Без ложнай сціпласці скажу, мне заўсёды дарылі айфоны. Ну ладно. Наконт таго, пра што вось, Александр, вы паразважалі, я пару каментароў дадам ад сябе. Аказваецца, і тут я пачуў ад вас вельмі цікавую думку, ўсё пачынаецца з павагі. Да? Таму што, ну окей, канешне ж, ніхто не будзе выкладаць у агульны доступ свае падатковыя дэкларацыі. Але калі б мы ўсе дамовіліся пра тое, што ёсць нейкі чалавек ці інстытуцыя, якой мы ўсе давяраем і якой пакажуць все свае дэкларацыі, напрыклад, да? І якая зможа задаваць пытанні, даваць нейкія заключэнні, можа быць, нават звяртацца ў праваахоўныя органы, калі ў яе ўзнікнуць нейкія падазрэнні. Тады б, магчыма, гэтая справа зрушылася з нейкай мёртвай кропкі. А пакуль што мы проста все адно на аднаго, прабачце, гавкаем. Гэта вот так вот выглядае. Ну і гэтым, канешне, карыстаецца прапаганда. Хаця калі Лукашенко пачынае казаць пра гадзіннік вечоркі, у яго, конечно, это выглядае, какие у них там часы и трусы, але тым не менш, да, я думаю, что нормально ты, Франак, захапіў інфаповестку адным скриншотом с рукой у кишэні, да, на якой гадзіннік показаўся. Вот где майстэрства палітык. Нічога не зрабіў, а у галаве у Лукашэнкі как бы ён уже чалавек, якому зайздросціць Лукашенко, ведаеце? Да. Сябры, час нам заканчваць гэтую размову, але наш стрым сёння падвойны. Калі ласка, не разыходзьцеся, просто тут, просто вось у гэтым самым плееры праз некалькі хвілінаў пачнецца размова з Сержуком Доўгашавым, з музыкам, стваральнікам дома творцаў, такой рэзідэнцыі для беларускіх артыстаў у эміграцыі. Літаральна некалькі хвілінаў трэба пачакаць, пакуль Сяржук прыйдзе ў нашу студыю, сядзе вось на крэсла, Зміцер Лукашук сядзе насупраць яго на маё месца, і пачнецца гэтая размова. Ну, а мы с Александром сёння развітваемся. Александр, хочу вам сказаць, вы наўрад ці сочыце, але 940 чалавек з намі цяпер, і гэта нешта ў 30 разоў больш папулярна, чым стрымы Людмілы Гладкай і спадара Азаронка. На гэтым усё. Дзякуй. Александр, праз тыдзень спадзяюся пабачыць у студыі насупраць сябе ў звыклым рэжыме. Шаноўныя гледачы і слухачы, развітваемся з вами, пачакайце некалькі хвілінаў і размова з Доўгашавым пачнецца сама сабой. Александр, да пабачэння. Дзякуй вялікі, сустрэнемся ўжо ў студыі праз тыдзень. Да пабачэння.
Вітаю ўсім, Зміцер Лукашук з вами ў студыі, і мы працягваем нашыя стрымы, абмяркоўваем тое, што адбываецца ў Беларусі і за яе межамі. Ну і тое, што зараз адбываецца за яе межамі, мы і абмяркуем у творчым культурніцкім плане, хаця закранем, безумоўна, і тое, што адбываецца ў Беларусі. У нас у студыі музыка, заснавальнік гурта Касары, ну і таксама шмат чаго іншага, заснавальнік, пералічваць усё цяжка, але найперш заснавальнік дома творцаў, пра што мы зараз і будзем гаварыць, пра творчыя рэзідэнцыі. Сяржук Доўгушаў, прывітанне, Сяржук. Добрый дзень. Сяржук, давай, можа быць, трошку для тых, хто прапускаў нашыя папярэднія эфіры, а каб гэтага не рабіць, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, ну і безумоўна подписывайтеся на телеграм-канал дома творцаў. Так, і Facebook, Instagram, так. Да, так што можна сачыць за усімі гэтымі падзеямі. Ну, што датычна Еўрарадыё, безумоўна, подписывацца, калі для вас гэта бяспечна, калі небяспечна, глядзіце без подпіски, але ў любым выпадку не пропускайце нашы эфіры. Так вось, рэзідэнцыі дома творцаў. Што гэта такое? Пачну ад пачатку, што такое ёсць дом творцаў. Дом творцаў гэта, можна казаць, дом, рэальны дом, в якім пражываюць людзі творчыя, якім мы дапамагаем і ў творчай рэалізацыі, і вось такой адпачынак, і проста рэабілітацыя. А акрамя таго, гэта пляцоўка для творчых людзей, для мастакоў, для музыкаў, для тэатралаў, і асноўная дзейнасць наша гэта стварэнне такіх рэзідэнцый для такіх творцаў, якія адбываюцца ў нас ужо 2 гады. Вот зараз мастацкая гэта 8-я па ліку рэзідэнцыя, і падчас гэтай рэзідэнцыі праходзяць розныя заняткі, сустрэчы, майстар-класы. Ну, давай таксама, вот тады ўжо паступаў. Вот, да прыкладу, скончылася рэзідэнцыя, і вы сядзіце і думаеце. То есть спачатку ж трэба прыдумаць канцэпцыю, што пра што будзе наступная творчая рэзідэнцыя, тому што 8-я, як ты ўжо сказаў, гэта была з мастакамі, але папярэднія былі і з музыкамі, і з іншымі. Вот як ідзе працэс? Творчы працэс, тому што самі все творцы, і мы рыхтуем, думаем над тэмай, над кожнай рэзідэнцыяй, над кожным накірункам ёсць кіраўнік, які вядзе рэзідэнтаў, які прыдумляе праграму і так далей. Напрыклад, калі была ў нас тэатральная, там, напрыклад, рэжысёр, там, які потым напрыканцы ставіць спектакль з тымі, хто прыехаў в рэзідэнцыю. Зараз мастацкая рэзідэнцыя, вынікам будзе вернісаж, дзе будуць прадстаўлены іх працы. Адна з апошніх была ў нас гуртом Эрдарат, калі вось канкрэтна рэзідэнцыя была зроблена для музыкаў. Вось это такая была унікальная па-свойму рэзідэнцыя. Яны толькі вызваліліся, хацелася іх падтрымаць, і мы зрабілі рэзідэнцыю для Эрдарат гурта. Яны запісалі песню, яны запісалі кліп. Ну і сапраўды это была такая творчая тэрапія, калі вось можна было вярнуцца да музыкі, зноў заіграць, зноў заспяваць і так далей. І вось там было канкрэтна накіравана на тых людзей, хто быў. І мы потым побачылі вынік. Дарэчы, да, можна этот кліп побачыць на Ютубе, «Зорамі» называецца. Да, гэта выдатна. Але давай вот да прыкладу. Ну, умоўна скажем, 8-я рэзідэнцыя скончаная сёння. Дарэчы, хто знаходіцца ў Варшаве ці паблізу, сёння будзе такая выстава падвядзення вынікаў 8-й творчай рэзідэнцыі, дзе былі мастакі. Пра іх больш падрабязна Сяржук раскажа, а так можна падысці. Гэта культурныя... Асяродак культуры «Око». І на наших сторонках написано докладно, это о 18 гадзіне можна прыйсці всем жадаючым, уваход вольны. Вось гэты асяродак культуры «Ока», там будуць прадстаўленыя працы, якія за час сваёй творчай рэзідэнцыі гэтыя 15 мастакоў зрабілі. Але вот уявім сабе такую просто для того, каб паглядзець, як это працуе. У вас ужо ёсць распрацаваны план, ідэя наступнай рэзідэнцыі? Наступная мы... То есть вот як вы выбіраеце? Гэта будуць творцы, ну, то есть мастакі, гэта будуць пісьменнікі, гэта будуць музыкі. Вот тут, вот давай, вот як ідзе выбор? Скажу так, у нас самыя папулярныя, в прынцыпе, мы ведзем зараз 3 накірункі. Гэта тэатр, гэта музыка, гэта мастацтва. І по чарзе робім. Напрыклад, у нас папярэдняя была таксама музычнае стварэнне гурта «Олешні бэнд». Там былі все музыкі. Зараз мастацка. Вось трэцюю ўсё ж таки плануем зараз у гэтым годзе, гэта тэатральная. Тэатральная, каб мы давно уже, апошняя тэатральная у нас была, мабыць, у 22
другім годзе толькі так там зараз хочацца зрабіць зноў тэатральну. Ну і вось пакуль по кожному накірунку у нас ёсць адказныя людзі. Тэатральны кірунок у нас узначальвае такі рэжысёр і актор вядомы Андрей Новік. І хочацца зрабіць цяпер вось з тэатралами, акторамі, драматургамі і так далей. Мастацкая была таксама у нас гэта вельмі по-свойму унікальна, тому што у нас былі галоўнымі, хто праводзіў, гэта вядомыя прафесара Акадэміі мастацтваў в Варшаве, гэта Качварскі Цезарый і Гута. І яны як бы вялі гэтых нашых рэзідэнтаў. І частка прац, якія былі створаны на гэтых майстар-класах, будуць прадстаўлены на сённяшняй выставе. А таксама мы просто всем мастакам сказали, что вы можете стварыць, вось у вас есть час. Конечно, это не зусім шмат часу, каб стварыць працу такую супер вялікую, але сапраўды ёсць вялікія працы вялікіх памераў, і гэта дадаткова мастакі працавалі. У них амаль не было часу на гэта. Кожны дзень нейкая праграма, нейкі мастер-клас, нейкі паходы в музей, нейкі паездкі. І тут еще трэба было знаходзіць час на мастацтва. Але такі час знайшоўся, таму кожны творца падрыхтаваў одну працу. Гэта скульптуры, гэта жывапіс, гэта графіка і так далее. Вельмі шырока прадстаўлена у нас тэма. Давай еще вот такі момант. Скажем, вы выбрали тема, ну вот возьмем эту конкретную 8-ю рэзідэнцыю, дзе збіралі мастакоў. Вы вырашылі, што гэта будуць мастакі, гэта будзе мастацкая, умоўна кажучы, рэзідэнцыя. І далей, хто можа прэтэндаваць на удзел у гэтай рэзідэнцыі? Так, у нас был конкурс, трэба было запоўніць заяўкі. На гэту рэзідэнцыю падалося больш за 80 чалавек, а нам трэба было атобраць 15. Таму было вельмі складана і выбраць вось экспертам, выбраць камісіі нашы па адбору из 80 мастакоў толькі 15. Таму это было вельмі непросто. Прычым я кажу, што гэта былі не толькі жывапісцы, гэта былі і скульптары, і хто і графікі і так далей. Таму розныя ўзросты, таксама на самы малодшы, калі здаецца 19 гадоў удзельнік, самы старэйшы 76. Я звярну увагу на тое, што неяк у сваім допісе, у адным з допісаў беларускія літаратары, якія знаходзяцца за мяжой, ужыў такое выказванне: замежная белалітаратура. І літаратар, які жыве да гэтага часу у Беларусі, вельмі абурыўся, маўляў, што гэта замежная беларуская літаратары, унутраныя літаратары, што за падзелы. Я да чаго гэта? Тыя, хто і па сёння жыве у Беларусі, мастакі, музыкі, там тэатралы, яны маюць магчымасць прыехаць і браць удзел у вашых рэзідэнцыях? Так, конечно, частка рэзідэнтаў менавіта прыехала з Беларусі. І в прынцыпе заўсёды была у нас падтрымка. І вось гэтым разам мы уже пачалі запрашаць таксама і украінцаў. У нас ёсць дзяўчына з Донбаса, на таленавітая мастачка, і яе працы будуць паказаны таксама. Але вось большасць пераважна у нас ідзе падтрымка беларусаў і беларускага мастацтва сучаснага, і хочацца адкрываць імёны, хочацца дапамагаць, напрыклад, выставіцца. Таму мы не спыняемся просто на рэзідэнцыі. Дадаткова мы праводзім яшчэ выставы мастакоў, індывідуальныя выставы, нейкія кантакты, нейкія распаўсюд інфармацыі пра творчасць гэтых людзей. Ну, вельмі важна, каб мы ядналіся ў гэтым. Вось, мастакі ядналіся паміж сабой, музыкі паміж сабой і так далей. Таму Дом творцаў ёсць такой пляцоўкай, якая просто збірае людзей, каб можна было пазнаёміцца, знайсці кантакты і папрацаваць разам. Наколькі складана творчым людзям знаходзіцца разам і працаваць па адной нейкай праграме? Усе творчыя людзі, ну, по вялікаму рахунку, індывідуалісты. Ну, і мастакі, конечно, часам любяць мець майстэрню і асобна маляваць. Але тут поўная свабода. Ёсць пэўныя заняткі, дзе збіраюцца ўсе разам, на чымсьці працуюць, але індывідуальная праца, это кожны можа сам знайсці сабе нейкі час, месца і папрацаваць ось над сваёй задумай, над сваім працэсам. Ну, акторы, напрыклад, ці музыкі часам яны больш такія
групуецца супольна штосьці стварыць. Мастакі часам больш індывідуалісты такі. Таму тут па жаданню самае важна удзельнікам даць гэту свабоду, даць гэту магчымасць. Таму мы набываем патрэбныя матэрыялы, вось трэба мальберт такі, трэба то купіць. Вось гэта набываем, а творцы ўжо ствараюць новыя праекты. Гэта выдатна, што ёсць людзі, якія прыязджаюць на гэтыя рэзідэнцыі з Беларусі. Ты ж з імі сустракаешся, размаўляеш. Калі мы не кранаем палітыку, не кранаем ввогуле там ўсё там можа быць, але сітуацыя для творчых людзей. Вот што яны кажуць, у якой сітуацыі зараз творчыя людзі знаходзяцца ўнутры Беларусі? Агулам скажу, вось самае такое прыемнае, што в Европе рэзідэнцый вельмі шмат розных. У нас вось такі накірунак, мы такім чынам працуем. Ёсць там Голландыі, ёсць во Францыі, але часам гэта інфармацыя закрытая. Ёсць у Тэлеграме вельмі файны канал, сектор, дзе можна знайсці все рэзідэнцыі, все праекты, в якіх можна удзельнічаць. І часам не доходзіць, да, там Беларусь закрытая максімальна, там знайсці, выехаць, трымаць візы і так далей. Агулам праблема ў тым, што кожны час гэта забароны, кожны час трэба думаць, ты ў спісе ці не ў спісе, то бок ты можаш не удзельнічаць у нейкіх акцыях, не выказвацца, не пісаць в інтэрнэце, а нейкім чынам ты робіш выставу, рыхтуешься, малюеш, там ствараеш скульптуры і за дзень твою выставу адмяняюць. Ось просто колер не спадабаўся. І мне здаецца, там настолькі ўжо могуць да ўсяго прыкалупацца, на вот просто, не ведаю, сутыкнуліся дзве фарбы, белая, чырвоная, все, забараніць, это все. І вся выстава, якую ты рыхтуеш все сваё жыццё. Таму мне вельмі шкада творцаў, якія не могуць прысвячаць все сваё жыццё, прысвячаць весь свой час, чтобы штосьці стварыць, чтобы паказаць. А творцам сапраўды важна гэта, важна паказваць, важна сябе прэзентаваць, каб іх бачылі, каб іх слухалі і так далей. І калі ты жывеш, дзе просто немагчыма нічога стварыць можна, але гэта ніхто не пабачыць, але гэта ніхто не пачуе і так далей. Вось, ці пісаць вось партызанскія творы нейкія і чакаць, што праз колькі-то гадоў гэта все будзе. Вось, гэта крыўдна, так. Сапраўды, можна сам таго не ведае, а ты ўжо забаронены. А калі казаць пра творцаў, якія выехалі з Беларусі, тут жа ж свае праблемы. Трэба ўладкоўваць жыццё, трэба здабываць сабе на жыццё. Ладно, там ты там прынамсі меў дзе жыць, не ведаю, там майстэрні таксама былі праблемы, але тут яшчэ дадаліся праблемы. Як тут людзям заставацца ў творчай прафесіі? Ці ёсць якія магчымасць, ввогуле, якія настроі? Агулам я бачу праз нейкі час тыя ж удзельнікі нашых рэзідэнцый мастацкіх, яны знаходзяць сабе месца, знаходзяць майстэрні, таму што часам тут шмат і бясплатнага ўсяго можна знайсці. Трэба час, каб адаптавацца, каб проста стаць на ногі. І калі толькі прыязджаюць людзі не ў стрэсе, дзе што і мовы не ведаюць, далей з'яўляюцца іншыя магчымасці. Ёсць стыпендыі, ёсць навучэнне, прычым вось некаторыя мастакі, якія ў нас удзельнічаюць, яны вось паступілі у мастацкія акадэміі ў Польшы таксама, не маладыя, і вось они пачынаюць гэты свой шлях. І пасля заканчэння, конечно, з'явіцца яшчэ больш магчымасцей. Вядома, што мы прыехавшыя в чымсьці нам складаней, але трэба групавацца, трэба рабіць, трэба дасягнуць сапраўды добрага прафесіяналізму і добрых кантактаў. І наша задача, як думаю, творцаў была, вось асабліва ў гэтай рэзідэнцыі, это інтэграцыя. Максімальная інтэграцыя, знаёмства з польскай і агулам еўрапейскай мастацкай культурай. І прафесара, увогуле выкладчыкі, якія там былі ў нас, і гэта вядомыя дзеячы культуры ў Польшы. І яны адразу даносяць. І, напрыклад, быў у нас прыклад, што адна рэзідэнтка стала студэнткай у прафесара і так далей. У кагосьці з'явілася магчымасць выстаўляцца. То нам важна, каб людзі знайшлі кантакты, таму што інакш это будзе вельмі сумна і сидзець, і для чаго сидзець на адным месцы і немагчыма нікуды выставіцца і паказаць і так далей. Таму важна знаходзіць гэты пэўны кантакт. Ну, я кажу уже всем, да, калі мы уже приехали, мы павінны ведаць польскую мову, вучыць польскую мову, камунікаваць з польскімі творцамі таксама. Тому што зараз вельмі бачная такая відавочная сітуацыя, што беларусы групуюцца паміж сабой, і вось няма неабходы там пайсці ў рэстарацыю беларускую, пайсці там аўтасалон беларускі,
вось пайсці там у кабаках, там дзе ўвечары все сидят піва попіць, таксама все беларусы, нейкі імпрэзы беларускія, але трэба шырэй выходзіць далей, то бок это першы год, другі, але далей трэба расшыряцца, што вакол нас тут сапраўды ёсць вельмі унікальныя і цікавыя таленавітыя людзі, про якіх мы не ведаем, напрыклад. Ну вось сапраўды, Лукашенко заўсёды любіць казаць про тое, што хто вы там нікому в этой Еўропе не патрэбныя, шо вы там туды поедете, вас там ніхто не чакае. Можа яно і так, так яно нідзе нікога не чакаюць, сваіх хапае. Але вот мы прыехалі, да прыкладу, Грузію, там Літву, Польшу, Германію, Канаду, ЗША, без розніцы. Ці атрымліваецца у беларусаў увайсці у агульны такі вось сусветны, там еўрапейскі, сусветны тренды, паказаць сябе, не быць толькі для сябе, для сваіх зразумелымі, але каб агулам стаць такімі зразумелымі. Так, трэба час і пройдзе час, вядома, што калі займацца сваёй справай, у гэтым накірунку шукаць пэўныя кантакты, пэўных людзей, то заўсёды будзе. Вось ты хочаш, і тут ёсць больш магчымасці, сур'ёзна. Тут на сённяшні дзень можна ўдзельнічаць у праграмах, можна пісаць праекты, гранты і так далей, і атрымоўваць узнагароду за сваю працу. Але ёсць і канкурэнцыя, канешне, што часам столькі усіх, і тут трэба разглядаць кожны накірунак. Напрыклад, я не стану спеваком добрым польскім, тому што я не заспяваю так добра па-польску, магу размаўляць, але так, каб без акцэнту і добра спяваць, выйсці на такі ўзровень, як нейкі вядомы польскі спявак, ну, гэта складана будзе. Вось, але мастацтва, яно шырэй. То есть можна быць любой нацыянальнасці, але твоё мастацтва вось візуальна зразумець. Таксама калі ты пішаш музыку, то есть не вакальну, ну агулам. Ну і розныя накірункі. Тэатру таксама, калі пластычны тэатр, то можна паказваць жэстамі і все такое. Ці рабіць уже субцітры, як там зараз на любой мове. Але ж глядзі, вот ты стварыў гурт Касары, такі мужчынскі вакальны гурт. Спяваеце, ну, прынамсі тое, што я чуў, вы спяваеце беларускія песні, народныя. Дзе чулі? Я чуў у Гдыні. Ну так. Окей, добра. Не ў Гдыні, у Гданьску. Да, у Гданьску на канцэрце. Що ж такі, не спяваеце ж такое, нейкую такую, ну, я не ведаю, фальклор сусветны, калі ёсць такое разуменне, а толькі беларускі, то есть беларускае, яно цікавае, ці вы арыентуецеся на сваіх? Мы арыентуемся на то, што нам даспадобы, і у меня заўсёды была, не памятаю, можа раней прыходзіла, распавядал, калі яшчэ ў Міннесоце давно спрабаваў збіраць сваіх сяброў, мужичкоў, да, і спяваць з імі песні мужчынскія развучваць. Але все тут стала яшчэ сур'ёзней, я пачаў праводзіць раз кожны панядзелак заняткі па мужчынскіх спевах. І нейкім чынам просто прапанаваў, а давайте-ка, хто будзе хадзіць пастаяла, мы збіраемся раз на тыдзень, таму што часам ж вельмі заняты, у каго там бізнес, у кагосьці там нейкая праца, там то адзін раз прыйшлі, другі раз я кажу, хто будзе хадзіць кожны тыдзень, таго запрашаю гурт, той будзе спяваць у гурце. І потым з'явілася назва, але ў мяне заўсёды была мара, каб пачаць папулярызаваць мужчынскую традыцыю спеваў. Традыцыя, якая вельмі багатая, якая вельмі такая унікальная, і часам масава мала ведаюць, як пра то, як спяваць мужчыне. Але і па сёння ёсць у Беларусі класныя мужчынскія гурты, якія ўжо некалькі гадоў гэтым займаюцца і спяваюць, а мы тут у Варшаве таксама гэту традыцыю пашыраем. Ну вот я-то выпадкова на вас нарваўся на ваш выступ, дзе, дарэчы, выступалі сумесна з рокерамі, з гуртом Рэлікт. А наколькі ўсё ж такі канцэрты магчымыя? І тым больш, калі мы кажам пра такі вакальны, ну, як это правильно сказаць, ансамбль тады, ці як? Ну, гурт, так. Гурт мне адразу песняры. Ну, слухай, песняры былі таксама, поўная сцэна людзей. Не, там все добра, ну, в плане, что это у меня ансамбль. Но я маю на увазе, што людзей шмат. А калі вялікі калектыў, що ж таки падарожнічаць даволі праблематычна, хаця бы з пункту гледжання там фінансавага, арганізацыйнага, ўсяго астатняга. Наколькі атрымліваецца ладзіць? Гэта не камерцыйны праект, гэта для душы, і вядома, што мы
просім, каб нам былі аплочаны нейкія выдаткі там за дарогу, часам за пражыванне, але калі нас 9 чалавек, вядома, это будзе вельмі высокі ганарар, калі кожнаму прасіць. І зараз большасць, конечно, часу мы выступаем за ідэю, мы гэта робім, каб папулярызаваць мужчынскую традыцыю спеву. Але надалей там будем глядзець, як што. І надалей у нас эксперыменты атрымоўваюцца. Вось з гуртом «Релікт» мы паспрабавалі гэта вось мужчынскія спевы і рок-гурт. Ёсць у планах з электроннай музыкай таксама нешта зрабіць. Ну, глядзім, спрабуем, але самае важна вучыцца на рэпертуары нашых дзядоў. І вось мы знаходзім в архівах і спрабуем максімальна вось глыбінна гэта пазнаць. Вас не абвінавачвалі ўжо і вот цябе асабіста у сексізме? Што значыцца мужчынскія спевы? А жанчынам што? Вот, а калі жанчына хоча? Ну вось, таму я вёл мужчынскі, але ўвесь час пытаць. Я ж раней праводзіл такія супольныя заняткі. Курс мой называўся яшчэ ў Беларусі «Прыродны голас», калі запрашаў і дзяўчат, і хлопцаў, і все спявалі, все былі задаволены. Я даваў такую аснову гучання, як карыстацца голасам, як правільна дыхаць. І за гэты курс мы там вучылі 2-3 песні. Зараз, я кажу, вось мне гэта стала цікава, менавіта мужчынская традыцыя, мне гэта прасцей паказаць, мне гэта больш зразумела, і я пачал весці накірунак. Але ўжо в каментарах пішуць дзяўчаты, а калі будуць уже нейкія жаночыя? Але тут хапае выкладчыкаў з жаночай. Ёсць Настя Некрасова, ёсць Руся вядзе гурт свой спевы. І я веду мужчынаў і той накірунак, які, в прынцыпе, я пакуль тут не сустракаў, каб хтосьці яшчэ праводзіл заняткі чыста па мужчынскіх спевах. Але ось зараз вялікі дзень па традыцыйнаму календару, он будзе 5 траўня, і я такі запусціў каротенькі курс, які называецца «Школа валачобнікаў», каб людзі пазнаёміліся з валачобнай традыцыяй, нашымі такімі старадаўнімі абрядамі Вялікадня, калі хадзілі па хатах, як на каляды амаль. Это веснавы Новы год, і спявалі валачобныя песні. І гэта традыцыя зусім в такім нейкім занепадзе яшчэ. А что такое, что за валачобная песня? Вот можешь заспевать самую популярную там ці самую такую самую валачобную песню. Валачобнічкі валачыліся, зялён явар кудрава. І так далей. Там бывае до 20-30 куплетов. Агульны кантэкст валачобных гэта пачатак Новага года, калі прыходзілі, спявалі. Пра гэта могу доўга распавядаць, але раскажу, што адбылося ў Варшаве. Мы стварылі гэту школу, і першы занятак, магчыма, з-за таго, што там уже не было слова мужчынскі спевы. Тут просто школа валачобнікаў для мужчынаў. І тут першы занятак прыходзіць толькі 4 чалавекі, 4 хлопцы, которым ім цікава сапраўды, і яны больш-менш в курсе былі, што это за такі абряд. Але я думаю, не, трэба, значыцца, все ж таки аб'ядноўвацца, трэба запрашаць і дзяўчаты. І уже наступны занятак правёў, таксама могуць прыйсці дзяўчыны. І вось уже такі супольны у нас ёсць курс жаноча-мужчынскі, дзе ёсць група дзяўчат і група хлопцаў. І мы альбо штосьці разам, альбо яны спяваюць, мы спяваем і так далей. Але ніякого дзелёжкі няма, ніякого сексізму таксама. І гэта добра, а то зараз накінуцца аматары роўнасці і прыхільнікі, што в прынцыпе правільна. Слухай, але вот сам факт, я раней неяк асабліва на гэта ўвагі не звяртаў, ну ёсць харавыя калектывы, ну думаў, гэта там людзі, хто там ужо там апантаныя, там ці прафесійна гэтым займаюцца, там ці яшчэ што-небудзь, а тут я сутыкнуўся вот на тваім прыкладзе, калі ты кажаш, так, хто хоча, там спяваў ты, не спяваў там, але по прынцыпу, як там в электроніке, у меня тоже, я тоже петь хочу. Хочаш, ідзі, давай прыходь. У Русі той же самы падыход, іншыя, і людзі ходзяць. Это что, про что сведчыць? Это мы спеўная нацыя такая, ці это что? Па-першае, я думаю, про тое... Это эміграцыя так з намі так пажартавала. Што, значыць, у гэтым ёсць патрэба. То бок, спрабавалі то, рабілі гэта. Ёсць, напрыклад, нейкія ўжо сталыя працы, ёсць ужо разуменнях, дзе мы, што мы. Спеваў не было, ці, напрыклад, хацелася паспрабаваць. Прыйшлі на першы занятак, паспрабавалі, сапраўды адгукаецца. Спев ж гэта яшчэ і тэрапія ўнутраная. Калі мы паспявалі, адразу такі тонус узрушаны, такі адразу і настрой з'яўляецца. Ну і потым все это зацягвае. То все, хто пачалі хадзіць просто зацікаўленасць, і потым гэта настолькі зацягвае, што пачынаеш слухаць, пачынаеш больш разбірацца, пачынаеш вучыць рэпертуар, і все, гэта такая ўжо як групоўка людзей у тэме.
То есть это такі як я не ведаю сеанс у псіхатэрапеўта. Ну зусім іншае. Ну гэта тое, што ты нават не можаш патлумачыць. Ты просто спяваеш і ад гэтага табе добра становіцца. Твоё цело в гэтым удзельнічае, і я кажу, што ў самой традыцыі так было, што бабулі спявалі, дзяды нашы спявалі, за сталом збіраліся не з-за таго, што неяк сумна ім было, ці трэба было на сцэне паказацца вывучніку песню, каб выступіць на нейкім файным конкурсе. Не, просто гэта было таксама вельмі тэрапеўтычна. Гэта было ну і нават аздараўляльна, як і фізічна, так і духоўна. Дарэчы, калі пра псіхолага прыгадалі, наколькі я ведаю, ўсё ж такі прафесійны псіхолог у вашай рэзідэнцыі ў доме творцаў ёсць. Так, у нас вядзе курс Віолетта Нікітік, і таксама То есть далучаецца... патрэба вялікая ёсць, калі ёсць нават вот спецыяльны курс і спецыяльны чалавек, які займаецца... У нас ідуць групавыя сустрэчы, групавыя заняткі, але ёсць да, індывідуальны. Таксама ёсць іншыя псіхолагі. І, в прынцыпе, людзям, якія хочуць, якіх гатовыя да тэрапіі, то яны звяртаюцца, заўсёды у нас ёсць пэўныя кантакты. Часам просто пішуць у дом творцаў, дзе там знайсці нейкі контакт, мы дапамагаем. Ёсць група псіхолагаў, да якіх можна звярнуцца. Тут хапае. У Варшаве вельмі шмат псіхолагаў зараз. З Беларусі і не толькі. А патрэба вялікая ў псіхолагах? Вот як ты лічыш, ці дастаткова можа быць не ісці да псіхолага прафесійнага, плаціць вялікія грошы, а пайсці вот у школу валачобнікаў і будзе вам тая ж самая псіхатэрапія? Як адзін з метадаў, як сябе просто настроіць на добры лад. Вось для мяне таксама бывае столькі стомленасці, нейкага напружання. Паспявал у панядзелак, все, вечером вяртаешься домой, такі шчаслівы, так все файна. Але одно ад другому не замінае, таму мне здаецца, калі ёсць такі пэўныя праблемныя моманты, нейкі пэўныя глыбінныя пытанні, якія, вядома, там пра спевы ты не вырашыш, трэба звяртацца да псіхолагаў, псіхатэрапеўтаў і так далей. Сяржук, скажи мне, як чалавек, які мае кантакты з творцамі з абсалютна розных накірункаў, як з музыкамі, так і з мастакамі і з тэатраламі, за час эміграцыі, за гэтыя 2 гады, там умоўна кажучы, ці можаш ты сказаць, што у беларусаў атрымалася стварыць, ці можа нават канкрэтныя імёны назавеш, стварыць сапраўды нешта выбітнае, нешта значнае, што вот гэта эміграцыйная руціна, умоўна кажучы, іх не зацягнула, не абламала творчыя крылы. А вот паглядзіце, вот на гэта варта звярнуць увагу. Там, вот. Як ты ацэньваеш? Ну, мне агулам бачна, што большасць тых, хто з'ехалі, там і гурты, там той же Вольскі, там і астатні, они працягваюць тут гэта рабіць. Пішуць альбомы, пішуць новыя песні. Але на якім узроўні? Вон колькі крытыкі было на новы альбом Вольска эмігранты? Заўсёды. Я зараз цешуся таксама, што гурт Ірдарат пасля такога выпрабавання моцнага яны пішуць новыя праграмы, прычым песні былі напісаны ў турме. І зараз вось пачынаецца іх першы канцэрт, і у них вялікі тур у Еўропе, Нямеччыне і так далей. І вось вельмі марую сустрэць зноў тут у Польшы, у Варшаве, каб пабачыць уже на канцэрце. Ніяк удзельнікаў там рэзідэнцыі, ніяк проста сяброў, а мне это вось уже все. У них уже цэлы гурт зноў, і гэта аднавілася, і я адчуваю это з большым такой пасылам, з моцай такой дасць. Добра дасць. І да, сапраўды, вот я ведаю, што вашая рэзідэнцыя ім дапамагла, яны стварылі сапраўды геніальны твор, вось гэтую песню «Зорамі». Я вам раскрыю зараз нават невялічкую такой сакрэт гісторыю. Ёсць музычная школа Равенскага. І там ёсць дзіцячы хор, які займаецца. І дзеці пачулі гэтую песню і вырашылі яе заспяваць. І зараз яны рэпетуюць гэтую песню. Я просто чаў, я наткнуўся в інстаграме гурта Ірдарат, яны выклалі, яны паказваюць, спачатку пачынаецца такі відэо невялічкае, відэо пачынаецца, што яны паказваюць тэлефон, а ў тэлефоне відэо, як дзеці са школы Равенскага рэпетуюць іх песню. Яны паказваюць, потым адводзяць гэта, яны ўтрох каля мікрафона і пачынаюць падпяваць разам з дзецьмі. Круто. Выдатная такая ініцыятыва. Я спадзяюся, што калі будзе канцэрт, яны, можа быць, тады сумесна зладзяць такую
некую акцыю і разам заспяваюць гэтую песню. І гэта сведчанне таго, што беларусаў так просто не зламаць, не задушыць творчыя вот это вот парывы. Так, творцам трэба таксама новая хваля, творцам патрэбна нейкая падтрымка, і я думаю, гэта яшчэ дасць большы плён. Так, мы рассказали про дом творцаў, мы рассказали про касароў, про валачобнікаў і мужчынскія спевы. Што яшчэ з таго шматлікага, што ты робіш? Ведаеш, я колькі разоў гаварыў там з рознымі людзьмі творчымі і кажу, ну вот, а што вы там вот неяк там не прасоўваеце? І мне кажу, слухай, ну мы ж не Долгушавы, мы ж не, у нас нема столькі імпэту па ўсіх накірунках вот так все рабіць. Дзе яшчэ, пра што з твайго зробленага не пагаварылі? Нават складана зараз. У меня в голове просто резиденция, которую мы зараз рыхтуем, якая будет вынікам. І ну, про Америку можна размаўляць зноў. Я зноў лечу в Америку. Так что з программами семейными, дзіцячымі, і лечу, каб побачыцца зноў со сваімі. Што значыцца семейнымі дзіцячымі? Што гэта будзе? Весна. Я, мабыць, весной асабліва нічога не праводзіў в США. То бок весной я прылетаў ці сюды, ці нейкія свае былі справы. А зараз атрымалася, што лечу і будуць такія веснавыя праграмы, дзе я таксама буду праводзіць так, па нашых традыцыях, па нашых абрядах, гульні для дзяцей, для дарослых, там што заўгодна. Канцэрт будзе, ну вось такое свят. Маршрут ужо распрацаваны. 4 гарады, так, 4 штаты. Гэтым разам такія кароткія гастролі будуць, але далей так. Еще хочу поездить. Ну, зараз больше, кажу, трымаюся тут, и тут семья, тут уже все пайшло, атрымаў документы, тому часам тут больше всего адбываецца, але в Америку трэба летаць таксама. Адкажы на завяршэнне на таких некалькі важных пытанняў. Першае, зараз апошнім часам, ну, в прынцыпе, это заўсёды вельмі любяць разабрацца з фінансамі. За які кошт жыве, працуе дом творцаў? Ці ёсць праблемы? Праблемы заўсёды ёсць. Я кажу, што нема сталага фінансавання, але мы пішам праекты, ёсць партнёры, ёсць фонды, якія часам, вось, напрыклад, 1-2 рэзідэнцыі могуць падтрымаць нашу. Але спрабуем выйсці на камерцыйную такую... На камерцыйны шлях, напрыклад, калі ёсць паслугі ад дома-творцаў, то есть мы ездзім, вот, поехали, арганізавалі нейкі канцэрт, ось как в Гданьску выступалі таксама, гэта адзін з такіх арганізатараў быў таксама дом творцаў, і выступ, за выступ мы атрымалі грошы, і это ёсць. Потым спрабуем зараз таксама запусціць продаж там карцін, нейкія паслугі, вось можна там замовіць дызайнікі, можна замовіць сабе, не ведаю, там выступ некого калектыва таксама. Вось так уже як больш як нейкі прадюсерскі цэнтр. Хочацца гэта яшчэ накірунак, это уже больш камерцыйны накірунак, калі мы зможам за сваю дзейнасць, а у нас вакол вельмі шмат творцаў, які можа хтосьці ствараць. Вось гэтага і у планах жыць, таму што ёсць час, калі падтрымліваюць фонды, а зараз іх все менш і менш, хто падтрымлівае беларусаў, але ну, трэба не спыняцца, рабіць нешта. І уваходзіць такі ўжо сапраўды камерцыйны накірунак у бізнес, творчы бізнес такі. Ну вот сапраўды, у беларусаў ужо тут ёсць свае выдавецтвы, свае домы творцаў, свае там нейкія, я не знаю, тэатральныя студыі, майстэрні, ўсё ёсць. А вот менавіта прадюсерскіх цэнтраў, нейкіх прадюсераў, якія б займаліся арганізацыяй гастролей, лейблаў сваіх, яшчэ няма. Так, не... Это праблема ў чым? У ініцыятыўнасці, неведанні, як это працуе на такім сусветным узроўні, ці грошы? Не, агулам ёсць хто і куратары выстаў, і арганізатары, і хто канцэрты ў Варшаве арганізоўвае і так далей. Але некую такое вось, да, вот пройду-ка я ў прадюсерскі цэнтр, дзе там прапаную, і меня возьмуць, і будуць мой гурт там. Конечно, гэтага мала. І ў Беларусі, в прынцыпе, заўсёды гэта было мала. Да ў Беларусі этого фактычна не было нікога. Але былі вельмі таленавітыя, не буду казаць імёны, але былі вельмі таленавітыя прасоўвальшчыкі і прадюсеры, якія вялі гурты, нашы калектывы розныя. У нас у час в Варшаве быў таксама такі праект «Існа Тріо», яшчэ ў 21-м быў заснаваны, з-за таго, што я з'ехаў,
гэты проект і все сышоў. У нас был польскі, напрыклад, прадюсер, ну, вельмі добра нас вазіў паўсюль, там ад Славеніі, там по Польше аб'ездзілі. Таму тут важна, канешне, калі в іншай краіне трэба знаходзіць нейкага мясцового прадюсера, калі хочаш выйсці на іншы ўзровень, на іншы рынок. Так, ну і на завяршэнне, значыцца, па-першае, мы нагадаем, дзе сёння можна паглядзець вынікі творчай рэзідэнцыі мастацкай мастакоў, калі ласка, яшчэ так, раз. Это сёння о 18 гадзіне асродак культуры ОКО, Варшава. Вельмі просто заходите ў телеграм-канал, Facebook, там іншыя сацыяльныя сеткі дома творцаў, творчая рэзідэнцыя і адрэса канкрэтная будзе указаная. Наступная рэзідэнцыя, якую вы ўжо запланавалі, ужо можна звяртацца там, калі што, хто хоча паўдзельнічаць, каму можна пісаць і куды пісаць? Не, агулам мы пакуль ідзе яшчэ у нас такі этап, я бы его назвал пошукаў сродкаў на гэтай рэзідэнцыі і агулам падрыхтоўчы этап, што же гэта будзе. Мы праводзім нейкія дадатковыя, нейкія такие, ну, і сустрэчы, і нейкі мастер-класы у нас ёсць бесплатныя, ёсць нейкія выставы, ёсць нейкі канцэрт і так далей. Таму просто агулам творцам, які там эмігравалі, які недавно эмігравалі, да нас можна звяртацца заўсёды. Ну і кажу, што у нас ёсць дом, які падтрымлівае творцаў, якім трэба на нейкі час дзесь спыніцца. Дом, які дазваляе пажыць месяц-два вось такімі ж цікавымі людзьмі. І як толькі ўжо мы все сплануем, все у нас атрымаецца, мы запустим форму заяўкі і будзе некалькі тыдняў гэта форма, якую трэба запоўніць і паўдзельнічаць у конкурсе. Потым будзе адбор, і мы так запросім рэзідэнтаў. Але акрамя таго, кажу, што заўсёды падтрымліваем сувязі і кантакты з цікавымі таленавітымі людзьмі, будзем, думаю, пашырацца, ствараць нейкі каталог, каб можна было прапаноўваць паслугі гэтых творцаў, каб можна было іх прасоўваць далей таксама. Я вось хацеў прапанаваць, но я так разумею, што калі ўсё ж таки будзе нейкі камерцыйны складнік, то вы не можете прэтэндаваць на тое, каб вас улічылі от гэты рэестр арганізацый, якім можна пералічваць 1,5% ад свайго падатку. Да, на сённяшні дзень дом творцаў, ну, у нас плануецца фундацыя, як бы таксама, але гэта зараз спулка, гэта камерцыйная арганізацыя. У нас зараз адбылася стратэгічная сесія такая выездная, дзе мы реально спланавалі план працы на бліжэйшыя 3 гады. І што будзе рабіцца, як будзе рабіцца, хто за што адказны. Але, канешне, сапраўды яшчэ не хапае пэўнай колькасці людзей, калі казаць пра камерцыю, то менеджер па продажах, так? Такая вельмі файная спецыяльнасць, якая вельмі патрэбна. Ну, ёсць над чым працаваць, ёсць над чым расці, але я кажу, што асноўна мэта, да, дапамагаць творчым людзям. А творчых людзей, на вялікі жаль, вельмі шмат было вымушана з'ехаць з Беларусі, якім такая падтрымка патрэбная, але такая ж падтрымка патрэбная і тым, хто застаецца ў Беларусі, таму што магчымасці для рэалізацыі, ну, наколькі мы ведаем, зменшыліся. У любым выпадку кантакты яны патрэбныя, творчым, нетворчым, усім людзям, таму мы за тое, каб все працягвалася, развівалася. Дарэчы, я так думаю, што там было мне размова з Балагановым, ён кажа, што хлопцы з палка Каліноўска з задавальненнем прымаюць у сябе творчых людзей, калі хтосьці хоча прыехаць, выступіць. Я ведаю, што ў свой час ездзіл і вольны хор туды да іх, з вялікай імпэтам іх там прымалі, таму думаю, што калі касары надумаюць туды паехаць, то з вялікім задавальненнем таксама. Карыстаючыся гэтым, я звяртаюся да ўсіх, калі ёсць такая магчымасць, падтрымайце, калі ласка, збор для беларускіх добраахвотнікаў каманды медычнай эвакуацыі. Калі камусьці можа быць збор на летальную зброю, ну, как бы не дазвалялі пэўныя, можа быць, свае пазіцыі укладацца, то на медычную дапамогу, на эвакуацыю, я думаю, што можна у любым выпадку падтрымаць нашых хлопцаў, дапамагчы на набыццё рыштункаў, насілкаў і адрамантаваць машыны. Дзякуй вялікі. Сяржук Доўгушаў, Зміцер Лукашук, і яшчэ раз нагадываю, выстава работа удзельнікаў творчай рэзідэнцыі дома творцаў. Сёння культурны асяродак ОКА
знойдзеце людзі ўсе дасведчаныя і разумныя Гуглом умееце карыстацца. Да сустрэчы, жыве Беларусь.